Беларускія ўлады прызналі еўрапейскі гуманітарны універсітэт экстрэмісцкай арганізацыяй. Гэта бадай першы выпадак, калі такі статус атрымлівае цэлы еўрапейскі універсітэт. Ідэю яшчэ ў верасні 25-го году публічна агучыў колішні генпракурор Беларусі Андрэй Швед. Тады ён звярнуўся ў Вярхоўны суд з адпаведнай просьбай. Цяпер ужо, як ягоны старшыня, гэтае рашэнне сам і прыняў. Пасля гэтага ціск на студэнтаў пачаў узмацняцца. Допыты ў КДБ і следчым камітэце. Запалохвалі. Маўляў, мы ведаем, што вас там вучаць і падбухторваюць арганізоўваць пратэсты ў 2030 годзе. Выйшла яна адтуль разгубленая, запалоханая, у слязах. Мы з мужам настаялі, каб яна тэрмінова напісала заяву на адлічэнне. Канечне, шкада, што столькі часу і сіл дзіця патраціла. Цяпер пад удар трапляюць усе, і студэнты, і выкладчыкі. Праваабаронцы папярэджваюць, любое дачыненне да ЭГУ могуць трактаваць як экстрэмізм, нават аплату навучання. За гэта ў Беларусі прадугледжана крымінальная адказнасць да 7 гадоў турмы. Што цяпер рабіць студэнтам і выпускнікам? Усім, хто мае дачыненне да ЭГУ, праваабаронцы раяць не ездзіць у Беларусь. Рызыка пераследу рэальная. Пачысціце лічбавыя сляды, выдаліце згадкі пра ЭГУ, гісторыю перапісак і фота, адпішыцеся ад старонак універсітэту. Не кантактуйце з падазронымі акаунтамі. Сам універсітэт заявляе, што працягне працу, прытрымліваючыся каштоўнасцей ведаў і свабоды слова. ЭГУ – прыватны універсітэт, заснаваны ў Менску ў 1992 годзе. Пасля закрыцця ў 2004 ён працуе ў Вільні і мае статус літоўскай ВНУ. Большасць студэнтаў – грамадзяне Беларусі.